За 3 замкамі ў спецыяльным ізаляваным памяшканні на тэрыторыі завода буйнапанельнага домабудавання прадпрыемства «Брэсжилбуд» захоўваюцца сілавыя кандэнсатары з дыэлектрыкам, якія прапітаны паліхларбіфенілам. Гэта атрутае хімічнае рэчыва адносіцца да стойкіх арганічных забруджвальнікаў, якія негатыўна ўплываюць на здароўе людзей і навакольнае асяроддзе. Яго выкарыстоўвалі ў электрычных трансфарматарах і буйных кандэнсатарах. Конденсаторных батарей сейчас уже ничего не устанавливается, потому что ранее в трансформаторных подстанциях были конденсаторные установки для гашения реактивной мощности. И за это мы платили за реактивную электроэнергию. Сейчас это уже не актуально, поэтому мы просто вывели из эксплуатации эти конденсаторные установки, и теперь конденсаторные батареи выступают в виде отходов, как полихлорвинил или бифенил. На прадпрыемстве «Брэсжилбуд» уважліва ставіцца да пытанняў экалогіі. Тут выведзена з эксплуатацыі ўсё абсталяванне, якое утрымлівае атрутныя рэчывы. На постоянной основе проводится мониторинг и проверки данного вида отхода на предмет выделения, либо испарения, либо протекания вот этих вот отходов. По мере необходимости проводится инвентаризация ПХБ, по результатам которой составляется акт инвентаризации, который подписывается генеральным директором и направляется в Брестскую городскую и районную инспекцию природных ресурсов и охраны окружающей среды. Падобным чынам з атрутнымі рэчывамі паступаюць і на іншых прадпрыемствах. Вось у такіх шафах захоўваюцца выведзеныя з вытворчага цыклу кандэнсатары на брэсцкім панчошным камбінаце. А гэта трансфарматар, які калісьці стаяў на заводзе «Цветатрон». Цяпер ён чакае далейшай утылізацыі. На смену таким приходят сейчас современные, даже не масляные, которые безвредные, а и в основном это уже сухие трансформаторы, которые нужно только воздушное охлаждение. У 2001 годзе была прынята Стокгольмская конвенция аб стойкіх арганічных забруджвальніках. У 2003 годзе да яе далучылася Беларусь. Была распрацавана падпраграма абыходжання са стойкімі арганічнымі забруджвальнікамі, якая ўключана ў дзяржаўную праграму на 2016-2020 гады. Целевыми показателями государственной программы охраны окружающей среды и рациональное использование природных ресурсов на 2016-2020 года предусмотрено вывод 50% действующего оборудования, содержащего полихлорированные бифенилы, к количеству на 2015 год. На сёння праграма выканана ўжо на 71%. Гэта больш, чым на 20%. У месцах, якія забяспечваюць экалагічна бяспечнае захоўванне, знаходзяцца каля 5000 адзінак выведзенага з эксплуатацыі абсталявання, якое ўтрымлівае шкодныя рэчывы. Яно чакае чаргі для наступнай перадачы на экалагічна бяспечнае абясшкоджванне. Адходы апошнім часам вывозіліся за межы нашай краіны ў Францыю.